Усяго ў экспазіцыі 64 работы ад 25 мастакоў Брэшчыны. У кожнага свой непаўторны і часам супрацьлеглы настрой. Серыя чорна-белых карцін сямі чалавечых грахоў у графіцы выканана Александром Грыгор'евым. А побач у акварэлі пяшчотна расплываецца сонечны настрой маладой мастачкі Ганны Чапурной-Алейнік. Мне очень нравится техника акварель. И самое главное, что я вкладываю в свою работу, это радость света, радость солнца. И вот именно вот освещенные предметы, цветы, фрукты. Все это показываю в картинах. Праца на чырвонай сцяне ў цэнтры экспазіцыі належыць пэндзлю Валерыя Кавальчука і носіць назву «Першынец». Але гэта толькі своеасаблівая рэпетыцыя зусім іншай карціны. Прачыняе дзверы сваёй творчай майстэрні аўтар. У меня просто есть задумка написать Брестскую Мадонну. И к тысячелетию Бреста я пишу картину. У меня сейчас она на мольберте стоит. В общем-то, объять необъятное всегда хочется. Вот, любой картине. Берасцейская палітра не толькі творчы экзамен, але і магчымасць раскрыць сакрэты майстэрства для іншых, гавораць мастакі. Я сейчас здесь вместе с учениками и с учителями из города Равенсбурга, из школы имени Эдит Штайн. У нас есть обмен школьниками, и каждый год мы приезжаем сюда. Интересно, какие произведения мы можем смотреть. Интересно, потому что тоже есть очень натюрморты и картины с природой. Наступны год для берасцейскіх мастакоў стане двойчы юбілейным. Яны ўжо рыхтуюцца да рэспубліканскай выставы з рабочай назвай «Арт-Брэст 1000», а паралельна плануюць уласны юбілей. Найстарэйшай рэгіянальнай арганізацыі спаўняецца 70 гадоў. Наверное, в следующем году такой отчетной выставки не будет, а скорее всего это будет юбилейная. И уже не осенняя, а весенняя, это апрель. А атрымаць асалоду ад берасцейскай палітры гэтага года можна да 31 кастрычніка. Крысціна Пратасавіцкая, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».